Дынастычны шлюб. Першая рэч, якую ты павінен зрабіць, калі цябе абралі каралём, гэта правільна пабрацца шлюбам. 31 мая 1592 году Жыгімонт Ваза ажаніўся з Ганнай Хабсбург. Яны пражылі разам 6 год. Ганна нарадзіла Жыгімонту 5 дзяцей. 4 з іх памёрлі. Пасля нараджэння 5 памёрла Ханна. Хлопчыка, які выжыў, назвалі Владыслав. Ён стане наступным каралём і вялікім князем. Да, выбарніцтва улады працуе менавіта так. У каралеўскай збройнай у Стокгольме можна пабачыць яго дзіцячы даспех, зроблены ў Мілане. Ёсць тут і каралеўскі турнірны шалом французскай вытворчасці. 11 снежня 1605 Жыгімонт Ваза ажаніўся другі раз. На малодшай сястры Ганны, Канстанцыі. Вяселле ў Кракаве святкавалі з размахам. Госці, паслы, грандыёзны картэж. Вось вупраж, з карэты, на якой Канстанцыя уязджала ў горад. Залаты герб Рэчы Паспалітай, пагоня ярол, і герб роду Ваза пасярэдзіне. Побач вымпел. Адзін з тых, што ўпрыгожвалі святочныя трубы, на якіх у той дзень гралі музыкі. Канстанцыя з Жыгімонтам пражывуць разам 26 год. У іх будзе 7 дзяцей. Яны стануць кардыналамі, біскупамі, а Ян Казімір стане яшчэ адным каралём Рэчы Паспалітай. Зразумела, таксама выбарна. Шлюбы, збруя, гэта ўсё вельмі цікава, але што за гісторыя пра даспех?